Христос. Песня Дарбы, краска первая, коробка 159. Покорно дякуючи за великую и надзвычайную любовь до человечества, за тое, что спаслал Сына Своего, как терпел за нас жахливые покуты и принял смерть на крыжи. В это разважание плануем так само для ушанування Найсвятейшей Панны Марии, Матери Болесной Божого Сына, а так само на ушанування святого Юзефа і тих святих, які особливо побожно ушановували муку Христа. У першій частці будемо розважати над тим,
что Пан Иисус вытерпел час от молитвы у саде Оливы аж до несправедливого обвинувачивания перед судом. Гэтыя зняваги Пана, якія Ён цярпеў за нас, будем ахвяраваць, просячы за святы каталіцкі касцёл, за святого Айца і за ўсё духавенства, а таксама за непрыяцеляў Христовага крыжа і ўсіх няверных, каб Пан Бог даў ім ласку на вяртанне. Плач души над покутами Иисуса. Злодій був ночу зв'язаний,
Новоход спів номер 314.
i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Веселіться, Єрусалим, збярыцеся ўсе, хто любіць яго. Радуйцеся вы, хто быў засмучаны, цешцеся і чэрпайце з крыніцы вашага суцяшэння. Дорогие братья и сестры, такими словами Костел вітае нас сегодня на святой литургии, показывая нам, что наближается свято нашего избавления. У сердца уже узнимается радость. Радость того, что Бог вызволит нас от усялякого зла. Хочем в этот час Великого Посту добро выкористать, для того, как добрый Бог отчинил наши очи, как оздоровил их. Вочы духового позірку, как мы убачили добро, убачили ласку и милосердность, менавіта праз сакрамент святой споведи. Нехай сённяшнее слово, якое мы почуем, и Евхаристия, в якой принимаем удел, будут для нас заохотою, надеей и верным шляхом до споткания с Христом. В этой Евхаристии молимся за ксяндза Олега з нагоды именинов, которые будет святковать у автора. Але так само молимся за наших новых министрантов, которые сегодня будут приняты до Божьей службы, за Тимофея и за Василия, как добрый Бог благословил, сприял, как верно выполнили свои задания в супольности и как Иисус наполнял их сердце. И просим Бога за наши грехи, как мы могли чистыми сердцами принять удел у Святой Евхаристии. Сповядаюся Богу всемогутному, і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Анну Марию, усіх анёлов і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Боже, Ты праз Своего Сына спрадвечное Слово, яднаешь с собою род человечий. Дай, просим, как со широй отданностью и живою верой, люд христианский шел нас устрач великодным святом. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание первой книги Самуэля. У тые дни Пан сказал Самуэлю: наполни ров свой олеем и иди. Я посылаю тебе до Исея с Бетлеема, бо я знайшов себе короля між синами Ягони. Коли ми увайшли, він убачив Еліява і сказав: сапраўды перед Паном гэта помазаник Ягоны. І сказав Пан Самуэлю: не зважай ні на обличчя його, ні на ягоний високий рост, бо я откинув його. Я не гляжу, як глядять люди, бо чоловік бачить тое, що на відавоку, а Пан заглядає у серце. Нарешті Єсей привел до Самуэля своих 7 сынов и сказал Самуэль Есею:
пан нікога з іх не выбраў. І сказаў Самуэль Єсею: ці гэта усе твае сыны? Той адказаў: застаўся яшчэ малодшы, ён пасвіць авечак. І сказаў Самуэль Єсею: пашлі, каб прывялі яго, бо не сядзем за стол, пакуль не прыйдзе. Тады Єсей паслаў па Давіда, і прывялі яго. Ён быў руды, меў прыгожыя вочы і прывабны выгляд. І сказаў пан: устань і намасці яго, бо гэта ён. Тады Самуэль прынёс рог з алеем і намасціў яго між братоў ягоных. І дух пана сышоў на Давіда пасля таго дня. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан пастырь мой, не буду мець нястачы. Пан пастырь мой, не буду мець нястачы. Пан пастырь мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах. Да водаў спакойных вядзе мяне, ён душу маю пажыўляе. Пан пастырь мой, не буду мець нястачы. Накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастырь мой, не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пан пастырь мой, не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго. І пасялюся я ў доме Пана на доўгія дні. Пан пастырь мой, не буду мець нястачы. Читание послания святого апостола Павла до Эфесцев. Браты, колісті ви були темрой, а тепер ви світло у Пану. Поступайте, як дети святла, бо плод святла есть во всякой добрині, справедливости и правде. И мкнитеся до того, что досподобы Богу. Не берите удел у бесплемных справах темры, а лепш выкрывайте их. Про тое, што яны робяць патаемна, нават сорамна казаць. А ўсё, што выкрываецца праз святло, становіцца яўным, бо ўсё, што становіцца яўным, ёсць святло. Таму сказана: прачніся, як і спіш, і ўваскрэсні з мёртвых, і Христос асветліць цябе. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тобі, Слово Божає. Я святло світу, каже Пан,
Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Jana. U той час, проходячи, Jezus ubaczył człowieka ślepego od narodzenia. I uczni spytali się jego, кажучи, Rabbi, kto zgrzeszył? On ci батьки ягоные, что он народился слепым? Jezus odkazał, ni on nie zgrzeszył, ni батьки ягоные, ale stało się to dla tego, jak przez jego wyjawiła się sprawa Boża. Покуль dzień, nam trzeba robić sprawy tego, kto posłał mnie. Nadchodzi noc, kiedy nikt nie może robić. Покуль я на свете, я światło światu. Сказавши гэта, ён плюнуў на зямлю, зрабіў са сліны гразь і памазаў граззю вочы сляпому. І сказаў яму, ідзі, абмыйся ў купальні Сілаам, што перакладаецца пасланы. Той пайшоў, абмыўся і прыйшоў відушчы. А суседзі і тыя, хто бачыў яго раней жабраком, казалі, ці не той гэта, які сядзеў і жабраваў? Адны казалі, гэта ён, а іншыя падобны да яго. А ён сам казаў, гэта я. Тады пыталіся ў яго, як жа адкрыліся твае вочы? Той адказаў, чалавек, якога завуць Езус, зрабіў гразь, памазаў вочы мае і сказаў мне, ідзі ў Сілаам і абмыйся. Я пайшоў, абмыўся і стаў бачыць. І сказалі яму, дзе ён? Ён адказаў, не ведаю. І павялі яго, таго, хто нядаўна быў сляпы, да фарысеяў. А ў той дзень, калі Езус зрабіў гразь і адкрыў яму вочы, быў шабат. Фарысеі зноў пыталіся і ў яго, як ён стаў бачыць. Ён жа сказаў ім, гразь паклаў мне на вочы, я абмыўся і бачу. Тады некаторыя з фарысеяў казалі, не ад Бога гэты чалавек, бо не захоўвае шабату. Іншыя казалі, як можа грэшны чалавек чыніць такія цуды? І падзяліліся яны. Зноў жа кажуць сляпому, а ты што кажаш пра яго, бо ён адкрыў табе вочы? Той адказаў, гэта прарок. Аднак юдэі не паверылі, што ён быў сляпы і стаў бачыць, пакуль не паклікалі бацькоў таго, хто быў невідушчым. Яны спыталіся ў іх, кажучы, гэта ваш сын, пра якога кажаце, што нарадзіўся сляпым? Як жа ён цяпер бачыць? Бацькі ягоныя адказалі, мы ведаем, што гэта наш сын і што ён нарадзіўся сляпым, але якім чынам ён цяпер бачыць, не ведаем. І хто адкрыў яму вочы, не ведаем. Спытайцеся ў яго самого, ён дарослы, сам пра сябе скажа. Так адказалі бацькі ягоныя таму, што баяліся юдэяў, бо юдэі ўжо змовіліся адлучыць ад сінагогі таго, хто вызнае Езуса за Месію. Вось таму бацькі ягоныя сказалі, ён дарослы, спытайцеся ў яго самога. Тады другі раз паклікалі чалавека, які быў сляпы, і сказалі яму, аддай хвалу Богу. Мы ведаем, што той чалавек грэшнік. Ён сказаў ім, ці грэшнік ён, не ведаю. Адно ведаю, што я быў сляпы, а цяпер бачу. Зноў сказалі яму, што зрабіў ён табе? Як адкрыў твае вочы? Ён адразу кажа ім, я ўжо вам казаў, а вы не слухалі. Навошта зноў хочаце пачуць? Хіба і вы хочаце стаць ягонымі вучнямі? Яны зняважылі яго і сказалі, ты вучань ягоны, а мы вучні Майсея. Мы ведаем, што з Майсеем размаўляў Бог, а вось той, адкуль мы іх таксама не ведаем. І адказаў ім гэты чалавек. Менавіта гэта і дзіўна, што вы не ведаеце, адкуль ён, а ён адкрыў мне вочы. Мы ведаем, што Бог не слухае грэшнікаў, а таго, хто пабожны і выконвае яго волю, таго слухае. Ад веку не было чутна, каб хто адкрыў вочы сляпому ад нараджэння. Калі б ён не быў ад Бога, нічога не змог бы зрабіць. Сказалі яму адказ, у грахах ты ўвесь нарадзіўся і яшчэ асмяляешся вучыць нас, і выгналі яго прэч. Езус пачуў, што выгналі яго прэч, знайшоў яго і сказаў, ці верыш ты ў Сына чалавечага? Той адказаў, а хто ён, пане, каб я паверыў у яго? Езус сказаў яму, ты ўжо бачыў яго, гэта той, хто гаворыць з табою. Ён кажа Езусу, веру, пане, і пакланіўся яму. І сказаў Езус, на суд я прыйшоў у гэты свет, каб невідушчыя бачылі,
а ведушчыя сталі сляпымі. Пачулі гэта некаторыя з фарысеяў, якія былі з ім і пыталіся ў яго: «Няўжо і мы сляпыя?» Езус адказаў ім: «Калі б вы былі сляпыя, не вели б граху, але цяпер кажаце бачым, і застаецца грэх ваш». Гэта слова Пана. «Я святло свету, кажа Пан. Хто пойдзе за мною, будзе мець святло жыцця». Мілаваныя браты і сёстры, слова, якое мы сёння чуем, уводзіць нас у глыбіню хрысціянскага жыцця. Езус Христос, робячы гэты цуд аздараўлення чалавеку, который ад пачатку, ад нараджэння не бачыў менавіта знешні цуд, можа паказаць нам великую, глыбокую правду аб тым, што нашыя сэрцы маюць таксама вочы. І сёння першае чытанне паказвае гэтую правду вельмі даслоўна. Прарок ідзе, каб намасціць будучага караля. І он глядзіць па-свойму, глядзіць на знешні выгляд, ацэньвае чалавека і памыляецца. Памыляецца таму, што, кажа, Дух Божы не глядзі так. Бог глядзіць на людзей і бачыць не тое, што на відавоку, але Пан заглядае ў сэрца. Мы таксама маем такую магчымасць, каб сапраўды заглянуць у сэрца, у сваё сэрца, а потым сэрцам сваім спаглядаць на жыццё, на сябе, на іншых, на розныя справы, на падзеі, на гісторыю. І сёння хочам задаць сабе пытанне, якое задаюць пытанне фарысеі. Няўжо і мы сляпыя? Як выглядаюць мае гэтыя духоўныя вочы? Няўжо я сляпы? Ці я бачу? Што я маюць убачыць гэтыя вочы? Перш за ўсё, святло, Божае святло. Езуса Христа, который ёсць у маім жыцці, у маёй гісторыі, который дзейнічае, который не з'яўляецца нейкім міфам, але сапраўды жывы, прысутны. Ці гэта я бачу? Жывога Бога у сваёй гісторыі, у сваёй штодзённасці, можа, у нейкіх вельмі канкрэтных справах. Далей, ці я бачу, што я з'яўляюся сапраўды дзіцём святла. Другое чытанне паказвае нам: паступайце як дзеці святла. Я сваім жыццём, паступкамі сваімі паказваю, што ёсць ува мне гэтае святло, што я умею убачыць гэтую дабрыню у другім чалавеку. Гэта, вядома, вялікі дар. Добра ведаем, што чалавека, якога аздаравіў Езус Христос, гэты чалавек быў ад пачатку, ад нараджэння невідушчы. У нас не так. Ад нараджэння Бог адкрывае нам вочы. Менавіта праз хрост дае нам гэтае святло, а потым робіцца так, што мы грахом сваім гэтыя вочы замыкаем. Накладаем такую заслону і не хочам, не можам спаглядаць ужо па-божаму. І час вялікага посту — гэта час, калі асаблівым чынам хочам глыбей перажыць сакрамент споведзі. На гэтым тыдні, пад канец тыдня, будуць парафіяльныя рэкалекцыі. Гэта для нас асаблівы дар і запрашэнне, каб мы дазволілі Езусу Христу ачысціць нас, ачысціць нашыя вочы, адкрыць нашыя вочы, вочы нашых сэрцаў. Езус Христос аздараўляе, Ён прыходзіць да чалавека. Ён робіць гразь. Гэта значыць, паказвае гэтую заслону, которая з'яўляецца грахом. Яе трэба змыць. Толькі ласка Божая, толькі крыніца міласэрнасці, якая ў споведзі можа змыць кожны грэх. Але да яго трэба падысці. Як ідзе гэты чалавек з гразю на вачах, сляпы ад нараджэння. Гэтая купальня, яна сапраўды была не так блізка ад святыні. І уявіце сабе сітуацыю сляпога, который ідзе, спатыкаецца, датыкае людзей, пытаецца пра дарогу. Часамі гэтая дарога да абмыцця, да споведзі по-рознаму занимае. Некаторых месяц, некаторых полгода, некаторых больш за год, чи нейкі час. Якая моя дарога, які мой шлях. Але важна, каб дайсці.
Важно, как дойти, как идти и дойти. До споведи, до этой ласки Бог обмые. И Он забере кожный грех. И учинить этот цуд перемены. Уявите ситуацию, тяжко это уявить, але можна поспробувати, як чоловік вертався після того обмиття до Ісуса Христа. Усе було нове. Абсолютно все. Він тоді нічого не бачив. Може, чув про це, може, яким чином там дотикався, але тепер усе бачить інакше. І це ось та ласка нашої перемены, коли ми виходимо со сповіді, з душами, наповнені Богом, і все бачимо по-новому, по-божому, по-правильному, у світлі Божим. Просим сьогодні доброго Бога, як дав нам эту ласку, очищення. Як захотіли в наше серце знову бачить, як захотіли ми повстати со сну. Бывает такое, что человек привыкает, ведает, что он хворый, ведает, что слепый, але привыкает до греху. Это наши кепские звычаи. Просим доброго Бога обдар навертание, как Он забрал у нас гэтые звычки, как Он дал нам ласку сапраўды обудиться со сну. Проснися, и спишь, и воскресни из мертвых, и Христос осветлит тебе. Теперь будет обрат принятия до службы министранской. Вы сядете, коли ласка. Няхай падыдуць тыя, якія будуць устаноўлены міністрантамі. Васько Василий. Филипенко Тимофей. Дорогие ойча, ад імя гэтых юнакоў прашу дапусціць іх да выканання міністранцкай службы, а таксама удзяліць ім Божага благословенства. Ці усведамляюць яны вялікую годнасць міністранта і яго абавязкі. Яны да гэтага падрыхтаваны. Василий Тимофей, ці готовыя вы любіць Бога і для Яго хвалы прыкладна выконваць свае абавязкі службы алтара? Готовы. Ці абяцаеце, што сваёй паслугай будзеце прычыняцца да будавання парафіяльнай супольнасці? Абяцаем. Ці хочаце няспынна развіваць у сабе Божае жыццё і быць прыкладам для іншых у служэнні Христу і Яго касцёлу? Хочам з Божай дапамогай. Дякуем Пану Богу. Дорогие кандидаты, пасля адпаведнай падрыхтоўкі, прызнаючы вашыя жаданні шчырыя стаць міністрантамі, дапускаю вас да выканання службы міністранта ў літургічным сходзе. Ад гэтага моманту вы зможаце атрымаць патэну, падаваць ахвярныя дары, будзеце аддаваць знакі званкамі, а таксама на знак хвалы Божай насіць кадзіла і святло. Для ўмацавання вашай волі выкажаце ў прысутнасці вернікаў свае шчырыя абяцанні. Дзякуючы Пану Jesусу за ласку міністранцкага паклікання. Абяцаю выконваць міністранцкую паслугу пабожна, старанна і радасна, на хвалу Божую і дзеля добра парафіяльнай супольнасці. Святы Домінік Савіо, маліся за нас. Амен. Боже, Ты стварыў чалавека, каб Цябе пазнаваў, любіў і верна Табе служыў. Па Тваёй волі Самуіл, вялікі прарок выбранага народа, падрыхтаваўся да будучай місіі, служачы Табе ад дзяцінства ў святыні. А Твой адзінародны сын, наш Пан Jesús Христос, як 12-гадовы юнак пілігрымаваў да Єрусалимської святыні, каб разам са сваёй маці Марыяй і з апекуном святым Юзафам скласці знак сваёй сыноўскай любові. Паглядзі ласкава на гэтых выбраных Тваіх юнакоў, якія жадаюць служыць як міністранты ў святынях Твайго касцёла. Адары іх ласкава жывой верай і любоўю, каб іх паслуга Табе была даспадобы і скіравала іх іншых на шлях да Цябе. Успамагай іх, каб былі руплівымі ў служэнні пры алтары,
как были добрыми сынами, сумленными в учобе, как давали добрый приклад своим життям, як вірні свідки Христа, які з тобою живі і володарить на віки вічные. Amen. Дорогие министранты, теперь будут освячены комжи, які праз хвилину ви опраніться у ім'я нашого Пана Ісуса Христа, якому будете служить при алтари, як міністранти. Молимся. Пане Єсу Христе, Ти прийняв нашу чоловічу натуру, просим Твою безконцу милосердність, каб Ти пожадав поблагословить в комжи, каб Ти, які їх опрануть, отримали у Тебе, у своїм житті, были верными свідками Твоей присутності, які живеш і володариш праз усе, які вічные. Amen. Прийміть гэтыя комжи, нехай яны нагадваюць вам чысціню душы, у якой вы будете виконувати своє служення. Najłaskawszy Boża, Ty praz Syna swojego dawierł Kościołu wielką sprawę. Благослови tych wybranych do świętej służby, uczyni, jak oni wierno wykonywali swoje obowiązki i stale wzrastali w Twojej łasce i lubowi. Praz Chrysta, Pana naszego. Amen. Mają nowych ministrantów. Brawo. Отримали такий документ, як учителі могли служити, що це справді міністранти. Повстань. Собрание у имя Иисуса Христа представим доброму Богу наши особистые просьбы и молитвы. Молимся за святий костел, щоб він був світлом для всіх, хто шукає правду. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Айчину, щоб її жихари визнавали Христа і жили поводле своєї віри. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за покликаних до служби у костелі, особливим чином за посвящених сьогодні міністрантів, щоб про все життя вони заставалися вірними Богу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за люди душі, щоб вони відчували спогаду і допомогу з боку ближніх. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся в інтенції этой святої мши за ксяндза Олега з нагоди іменинів, чекаючи від його дальнейшего служения в нашей парафии и зычачи ему усяких добротов. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас самих, как мы своим христианским життем притягивали інших людей до Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, прийми наші просьби і веди нас дорогою справдного християнського життя. Праз Христа, Пана нашого. Amen. Спев номер 330. Ты
браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєму, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Милосердный Боже, мы с радостью приносим Тебе дары на ахвяру, якая нас оздоровляет. Покорно Тебе просим, да поможи нам с глубокой верой и належной пошаной складать яе за збавлення всього світу, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашому. Годно гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Как мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божы, праз Хрыста Пана нашага. Ён святло, якое прыйшло на свет, каб кожны, хто верыць у яго, не хадзіў у цемры, але меў святло жыцця. Сакрамент святого Хросту ён вызваляе нас ад цемры граху, каб мы былі дзецьмі святла. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Господа на вышинях, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія вы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целамі крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещает смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего присягу хвале.
wspominaючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его цудоўнае ў воскресенні і ў небаўшэсці, і чакаючы Яго другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пожадаў быць умилостивлены. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и крывёю Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Ён сам учиніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змогли атрымаць спадчыну з убранниками Твоими, найперш на святейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и всеми святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего пояднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавы умацаваць і у веры і любові касцёл Твой, які пілігримує на землі, со слугою Твоим папам нашим Львом, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і всім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсеяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і всіх, хто у ласки Твоей дошел з этого свету, милостиво прими у володарство Твое, те и мы сподеемся быть, каб разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа Пана нашего, праз якого одурываешь свет усілякими добротами. Праз Христа з Христом і у Христе, Табі Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и володариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Змилуйся
той, кто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Амінь, я не вартий, а ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Спев номер 21. Спел номер 41. Слышал, слышал,
Венчавали Твое тело, не было и части целой. Ранами всяко покрыли, наисвятейшую кровь пролили. Пася острую корону на Твое усклали скрони. Королем на смех убрали, сделалися, як жадали. На землю под крыжом падал, и на им прибиться бедал. Протерпевши страшные муки, отдал Богу душу в руки. Молимся. Боже, Ты освятляешь кожного человека, який на этот свет приходит. Освятли наши души зяньем Твоей ласки, как думки наши были сгодные с Твоей волей, и как мы щирым сердцем Тебе любили. Раз Христа, Пана нашего. Послухайте меня, будь ласка. Дорогі парафіяні, шановні гості нашої парафії, щиро дякуємо за супольну молитву, за вашу присутність, за складені ахвяровання. Дякую так само за вашу допомогу, за служення на користь нашої парафії, а так само за ахвяровання, складені на потреби будови нашого костьола. На гэтым тыдні у літургіі касцёла панядзелак 16 сакавіка свята у нашай дыяцэзіі, у нашым горадзе. Гэта свята гадавіны пасвячэння кафедральнага касцёла ў Мінску. З гэтай нагоды запрашаючым спробаш да наведвання катедры, асабліва ў гэты дзень, і да удзелу ўрачыстай святой мшы або 18 і 18:30 з магчымасцю атрымаць дар адпусту. 19 сакавіка ў чацвер урачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта абавязковая урачыстасць у касцёле, і вернікі маюць абавязак удзелу ў святой мшы, а таксама ўстрымання ад выканання неабавязковай працы. Святая імша ў нашым касцёле о 7, о 12 і о 19. У гэты дзень свае імяніны святкуе наш мітрапаліт арцыбіскуп Юзаф Станіўскі, святая імша з віншаваннямі ў катедры о 12 гадзіне. У гэты дзень таксама імяніны свае святкуе сястра Юзефа. Сардэчна запрашаем памаліцца за сястру і павіншаваць яе на вечаровай святой мшы о 19 гадзіне. У нашай капліцы ў часе Вялікага посту адбываюцца наступныя пакутныя набажэнствы. Крыжовы шлях у кожную пятніцу у 11:30 і вечарам у 19:30. Крыжовы шлях для дзяцей у кожную суботу о 13 гадзіне. Падчас на гэтым тыдні адбудуцца таксама ўжо великапостныя рэкалекцыі ад пятніцы да нядзелі. Яны распачнуцца навукай для моладзі ўжо ў чацвер вечарам, але асноўная праграма ад пятніцы да нядзелі. Не буду падаваць падрабязны план, ён ужо выпішаны напрыканцы касцёла на дошцы аб'яваў, і таксама можна знайсці яго у інтэрнэце ў нашых соцсетках. Вельмі сардэчна запрашаю прыйсці, знайсці час, каб сапраўды паслухаць Божае Слова, скарыстаць сакраменту споведзі і ачысціць сваё сэрца. Час Вялікага посту, гэта час таксама, калі мы клапоцімся пра нашых блізкіх хворых, і калі ёсць такая патрэба, можна і трэба запрасіць святара з сакраментамі для тых, хто не можа сам прыйсці да касцёла, каб яны маглі так вельмі глыбока перажыць надыходзячыя пасхальныя святы.
Кожны аўторак у нашай капліцы мы молімся да святого Антонія Падуанскага. Інтэнцыі на складковую святую імшу можна самастойна запісаць у сшытку, а ў кожную сераду мы праз заступніцтва святого Юзефа дзякуем Богу і молімся за ўсіх нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. 17 сакавіка свае імяніны святкуе ксёндз Олег. Ён цяпер на рэкалекцыях з мужчынамі у тракелях, не мог сёння быць разам з намі, і ён свае імяніны святкуе 17-го. Чаму 17-го? Таму што на канфірмацыі, на бежмаванні прыняў імя Патрык, а літургічны ўспамін Патрыка менавіта 17 сакавіка. І ў гэты дзень запрашаем таксама памаліцца за ксёндза Олега і павіншаваць яго на вечаровай святой мшы о 19 гадзіне. Ёсць новы нумар газеты «Слова жыцця». Запрашаем захочую да чытання каталіцкай прэсы. У суботу, 28 сакавіка, гэта за 2 тыдні субота перад нядзеляй пальмовай, запрашаю ўсіх на суботнік, каб мы змаглі зарабіць парадкі, гэтыя знешнія на тэрыторыі каля капліцы і таксама прыбраць капліцу нашу на святы. Гэта ўсе аб'явы. Яшчэ раз шчыра віншуем ужо новаўстаноўленых міністрантаў і жадаем, каб гэтая служба, каб гэтая дарога да Бога не спынялася. Наступны этап лектары, а там, што Бог там ужо ў сэрцы дасць, як Бог дасць. Віншуем таксама бацьку. Адзін з міністрантаў гэта сын нашага айца, таксама вельмі, ну і матушкі, конечно. Ну і таксама гэта добра глядзець, сапраўды, разам гэтая служба здзяйсняецца пры алтары адзін Хрыстус нас яднае. Усім тым, хто святкуе дзень нараджэння, юбілей свой, таксама прыміце найлепшыя пажаданні, здароўя Божага, благаслаўлення, супакою, міру ў сэрцах вашых і ў сям'ях, і таксама апекі Найсвяцейшай Панны Марыі. Уважаемый ксёндз Андрей, Богдан, Уважаемый Богдан, сегодня мы с великой радостью пришли у гэтую капличку с великим хваляваннем, потому что наши дети сегодня долучились до литургичной службы алтара. Хочем подяковать вам, ксёндз Андрей и Богдану, за то, что на протягу гэтага года вы делились своими ведами, своей верой, ахвяравалі ваши сэрцы, ваш час, а часамі нервовыя клеткі на карысць нашим дзецям, каб яны сёння зрабілі гэты першы крок каля алтара. Няхай Пан Бог вас благословляе, Маці Божая трымае ў сваёй апецы, а мы ад імя бацькоў абяцаем вам нашу шчырую малітву. Вельмі сардэчна дзякую за гэтыя словы, за віншаванне, за падарунак. Адзін міністрант цяпер на спаборніцтва будзе трохі пазней прыняты, але таксама запрашаю, захочую хлопцаў прысутных, тут іх не шмат, але таксама памаліцца таксама за літургічную службу, часамі можа маем дзяцей, сыноў, унукаў, маліцца за іх, каб таксама адкрылі гэты шлях і сапраўды тут каля алтара бліжэй былі Пана Бога, а Бог адорвае сваімі ласкамі. Ёсць спецыяльная такая, мы верим у Касцёле, ласка для тых, хто бліжэй, хто служыць, хто прыслугоўвае. І няхай добры Бог благасловіць нам на сённяшні дзень, на трэці тыдзень, каб мы не баяліся паказаць свае хворыя вочы Езусу Хрысту. Ён прыйдзе, дакранецца да нас, аздаровіць і пакажа нам сябе як сапраўднае святло. Прыміце Божае благасловенне. Пан з вами і з Духом Твоим. Магутны Божа, узглянь на тых, хто ўзносіць да Цябе свае малітвы. Падтрымлівай нямоцных, ажыўляй сваім святлом блукаючых у смяротным змроку, каб міласця збаўленыя Табою ад усяго злога, з Тваёй дапамогай дасягнулі найвышэйшага шчасця. Праз Хрыста, Пана нашага. Няхай вас благасловіць Бог усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Михале, Беражы нас у змаганні, будь нам абаронаю, супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князь
войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на згубу душ снують по свете. Amen. Najświętейшее серце Jezusa, Zmiłuйся над нами, беззаганное серце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михаиле, молися за нас. Давайте. Индивидуально.
баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свет. Благословленыя, пакліканыя на вячэру яго будуть. Я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Тело Христа, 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 тело Христа. Тело Христа. Тело Христа. Тело Христа. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Аминь. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Тривайте у супокої Христа. Дякую Пану Богу.